У эфіры пара аўтар Евген Волошин. На жаль, дыктатары прайшлі свае электаральныя кампаніі без дэстабілізацый. І што тычыцца Лукашэнкі, это не так і важна, таму што Беларусь па сутнасці акупаваная. А вось што тычыцца Пуціна, то вельмі прыкра, што там нічога не здарылася, таму што зараз, пасля гэтых выбараў у Расіі, у нас можа скласціся сітуацыя самая небяспечная з часоў Другой сусветнай вайны. Не проста так сусветна вядомыя медыі разважаюць датычна наяўнасці ядравай зброі ў Беларусі. І людзей хвалюе пытанне, а ці пачнецца вайна? І гэта самы час, каб пагутарыць з чалавекам, які бачыць далей за іншых, які бачыць стратэгічную карцінку. І на партнёрскім канале Рацыя мы пагутарылі з Зяноном Пазняком, і ў гэтым відэа я хачу прывесці самыя цікавыя ягоныя словы. Дык вось пачнем з вайны. Я то стаўлюся да перспектываў вайсковай катастрофы ў Беларусі вельмі сур'ёзна, і ўвогуле жыву па прынцыпе рыхтуйся да найгоршага і будь што будзе. Ужо колькі найгоршых сцэнароў спраўдзілася, на жаль, час такі. Ну і было дапушчана шмат памылак. Вот тады ў 22-м годзе, калі украінцы пагналі з поўначы ўкраіны расійскія войскі, яны былі разгромленыя, не была аб'яўленая мабілізацыя. Вось быў момант, калі трэба было захаду вырываць беларускі балкон з расійскай арбіты. І тады не было пагрозы сухапутнага наступу на Еўропу. На жаль, гэтага не зрабілі. Но з гісторыі мы ведаем, што расейцы яны цяжка доўга запрагаюцца, але потым гэтая мясная арда ідзе і ўсё знішчае на сваім шляху. Гэта можа паўтарыцца і зараз. Па-другое, дыктатары Пуцін і Лукашенка, яны старэнькія, колькі ім засталося, хочацца велічы, хочацца пакінуць след у гісторыі. Беспакаранасць прывядзе да цяжкіх наступстваў. Цяпер іх баіцца ўвесь свет. І, канешне, яны паспрабуюць рэалізаваць найгоршыя намеры. Ну і трэцяе, што еўразвяз проста прадэманстраваў сваю непадрыхтаванасць. І гэта той самы момант, калі яны, паводле логікі, будуць нападаць на пэўныя краіны НАТО прама зараз, пакуль захад не падрыхтаваны. А вось што датычна перспектываў вайны, думае Зянон Пазняк. Што датычыць таго, што не пачне тут нейкую новую вайну Лукашенко, это все глупство. Это все всякие тут желтые помойки говорят, некие особные там люди, яны там шамполяцца у Ютубе, все это глупство, не трэба на это звяртаць увагі. Не патрэбна Лукашенку ніякая вайна, не будзе ні на кого нападаць. Это ўсё, што вот робіцца, падрыхтоўка войска, тыя заканадаўства, якія яны прымаюць, там по позву военкомат, гэта падрыхтоўка вайны супраць свайго народа. Трэба разумець, што асноўны вораг Лукашэнкі ёсць беларускі народ. І ўсё гэта сваё никчемное законодавство, я уже про это говорил, и то, что расстреливать можно людей, и то, что без попереджения войска и милиции может стрелять у народ, и все эти подходы для объявления военного становища, все это с прикидкой на то, что придется воевать с народом. Только белорусского народа он боится. Но треба элементарно разуметь, куда, на кого там Лукашенко будет нападать? На Балтию? Это все не так, это все робится адпаведным чынам, каб полохаць, каб ствараць нейкае ўражанне. На самой справе, паўтараю, трэці раз, рыхтуецца вайна на знішчэнне беларускага народа. Яны толькі дзеля гэтага ўся іхная палітыка. Пытанне аб працягу вайны ў Еўропе вырашае Москва, а не Лукашенко. Вот это трэба разумець. А пакуль ситуация такая, что Москва не будет этим заниматься, во всяком разе до конца года, пакуль не адбудуцца выборы у Злучаных Штатах Америки. Вайна супраць беларускага народа, вайна на вынішчэнне, пра якую вы кажаце. Ну яна же сёння ідзе. Ну вось гэтая пікавая фаза. Калі яна можа пачацца, пры якіх умовах, вы маглі б патлумачыць? Калі накопіцца сіла і ўзнікне некая сітуацыя, она ўзнікне абавязкова. Ну, абавязкова ўзнікне, таму што сітуацыя такая, якая нестабільная. Вось. А наконт таго, што калі дакладна, это сказаць ніхто не можа.
Але калі не будзе яна накоплена, калі не будзе этого разумення, то яна не будзе ніколі. Вот. Таму гэта вельмі важна. Разумееце, вот 30-е гады прапаганда была, быў жалезны занавес, прапаганда настолькі была моцная, мільёны людзей знішчылі. І людзі, геноцид, вынішчалі нацыю, і людзі не разумелі, што іх забіваюць за тое, што яны людзі. Это я вельмі добра ведаю, добра адчуў, бо я займаўся курапатам. 100% амаль, што это уцякло толькі пару чалавек. Ніхто нават не ўцякаў. Выводзяць іх з машыны, яма настрэленая, яма ўся ў трупах, іх ставят на колени, а яны кричаць: за што? Не разумелі, за што? За то, што ты чалавек. Беларус не мог это уявіць. Вот. Насколькі важна разумець, хто нашыя ворагі і што яны ад нас хочуць. Бо калі вораг хоча цябе забіць, і ты будзеш пытаць, за што, так? Ці прасіцца, то табе смерць. Ты павінен гэтого ворага забіць. І вот цяпер у нас настаў такі час, ідзе вайна. Рыхтуймася да гэтага. Калі мы да этого не падрыхтуемся, яны нас знішчаць. Элементарныя рэчы. Вы паглядзіце, вот апошнія дні, што адбываецца. Адвакатаў, вот всіх, пачыстую. Толькі тыя, хто абаранялі па праву, па закону, абаранялі людзі, які адвакат. Все, іх у турму. Хто паспеў уцячы, той уцёк. Родзічаў тых людзей. Людзі, якія засталіся без кармільцаў, арыштавалі там іхных бацькоў, сыноў, яны сядзяць у турме. Есці няма чаго, ім памагаюць за мяжы, самі беларусы. Дык вот тым людзям, якім дапамаглі, іх назвалі экстрэмістамі, таму што яны атрымлівалі прадукты, а гэта была зброя экстрэмізму. То, што яны ели, яны былі экстрэмістамі. Вы разумееце, што это адбываецца? Тысячи людей, 35 тысяч за решеткой. А колькі забілі, то мы знаем, колькі забілі, а люди не знаюць яшчэ, колькі памерла. Вот. А якія умовы для людзей, для жанчын? Яны выйшлі, маладыя дзяўчаты, яны ўжо дзяцей не будуць мець, тому што яны начавалі на ледзяной падлозе, якую палівалі вадой і хлорам. Для чаго это рабілася? Каб зрабіць калекаў. Таму гэта даравана ніколі не будзе. Калі зараз будзе тое самае, што ў 30-х годах паўторыцца курапат. Вот калі это пачалася, геноцид калі пачаўся? У 19-м годзе. Калі Лукашенко аддаў загад разбураць крыжы, ламаць курапаты. А это сакральнае место. Это памяць пра геноцид. І вот з гэтага пачалося. А 20-й год это, як кажуць, стымуляваў, і все пайшло. Вот з чаго пачалося. Таму зараз гісторыя, я лічу, што Господь Бог дае нам, беларусам, выпрабаванне. Хочаце жыць? Зразумейце, што трэба шанаваць сябе, шанаваць сваё жыццё, сваю культуру, сваю мову, шанаваць Бога і ведаць, хто ваш вораг. А вораг ваш сатана у вобразе Расіі. Это сатанінская краіна. Вы паглядзіце, што яны гавораць, што яны мнішчаюць, пачытайце іхную літаратуру, паглядзіце іхных этих прапагандыстаў на тэлебачанні, што яны гавораць. Это не можа гаварыць чалавек нармальны, які з'яўляецца, ворагам, там, сацыяльным ці якім. У іх другая лексіка была б. А гэта што такое? Я нікога не аблічаю, я просто, рэальна бачу, што можа быць. Шаноўная публіка, я хацеў папрасіць вас паглядзець гэтае відэа да канца, пракаментаваць, паставіць лайк. Канешне, каму гэта бяспечна. Такім чынам працуюць алгарытмы YouTube, яно пачынае шырыцца, распаўсюджвацца, растуць прагляды. І такім чынам вы можаце ўплываць на распаўсюд беларусацэнтрычнага кантэнту, але папрашу пра іншае. На 25 сакавіка, на Дзень волі, галоўнае нашае нацыянальнае свята, у Варшаве павінна адбыцца выстава культавага мастака Алеся Пушкіна, якога забілі ў лукашэнкаўскай вязніцы. Это гістарычная асоба, не толькі геніяльны творца, а чалавек увогуле ёсць звесткі, што ў 80-х годах это быў першы студэнт, які самастойна выйшаў у Менску з бел-чырвона-белым сцягам. Такі вось гістарычны факт. 25 сакавіка, Дзень волі, галоўнае нашае нацыянальнае свята, у Варшаве павінна адбыцца выстава культавага мастака Алеся Пушкіна, якога забілі ў лукашэнкаўскай вязніцы. Это гістарычная асоба, не толькі геніяльны творца, а чалавек увогуле ёсць звесткі, што ў 80-х годах это быў першы студэнт, які самастойна выйшаў у Менску з бел-чырвона-белым сцягам. Такі вось гістарычны факт.
Ну і вы уявіце сабе, трэба было сабраць 6 тысячаў еўра з улікам, што тут з Беларусі, магчыма, мільён чалавек выехаў. 6 тысячаў еўра – это нішто, і гэтыя грошы не сабралі. Па-мойму, это ганебна, я нават не ведаю, што сказаць. У апісанні да гэтага відэа я змяшу спасылку на тое, як вот можна скінуцца. Я скінуўся. Можа быць, і вы дапамажыце, хто знаходзіцца па-за межамі Беларусі, каму гэта бяспечна. Я працягну. Як ужо распавядаў раней, амерыканскае выданне Foreign Policy выпусціла матэрыял са сцвярджальным загалоўкам пра наяўнасць ядравай зброі ў Беларусі, дакладную наяўнасць. Ну і это вялікая небяспека. Это можа быць ядравая правакацыя, прыляціць в адказ па Беларусі. Слухайце, но не было такіх прэцэдэнтаў у гісторыі. Ну калі на Хірасіму і Нагасакі скінулі 2 бомбы магутнасцю 33 кілатоны, і там загінулі больш за 200 тысячаў чалавек, ёсць такія звесткі, то сучасныя гэтыя тактычныя зарады, яны да 100 кілатон. Канешне, у Японіі там іншая шчыльнасць насельніцтва, нават тады вось у 40-е гады. Ну, Беларусі ж, напэўна, не будуць па гарадах страляць, ну, наступствы могуць быць жудаснымі, што тут сказаць. Ну і я задаў Зенону Пазняку пытанне датычна ядравай правакацыі, чаго ўвогуле чакаць. І сітуацыя апынулася яшчэ больш складаная, што нават калі вывесці ўсю гэтую ядравую зброю з Беларусі, на жаль, праблему гэта не вырашыць. Рызыка для Беларусі незалежна ад таго, ёсць там ядравая зброя ці няма. Таму што існуюць 2 станцыі, 2 расійскія базы. Адна ў Ганцевічах, а другая ў Вілейцы. Дык вот тая, што ў Ганцевічах, яна на 4,5 кілометры аж да Атлантычнага акіяна выяўляе раннія запускі ракет. Это вельмі важная станцыя. Для Расіі, она расійская. І другая станцыя, што ў Вілейцы, яна кантралюе на 10 тысяч кілометраў усю інфармацыю, якую даюць расійскія падводныя лодкі. А расійскія падводныя лодкі па ўсіх акіянах з ядравымі ракетамі. Вот. І вось з Беларусі ідзе каардынацыя ядзернай стратэгіі Расіі. Таму не мае ніякого значэння, ёсць тут ядравая зброя ці няма. Як толькі, скажем, Москва пачала б нейкі ядравы удар, там ці авантуру ядзерную, то першым чынам удар быў бы нанесены па Беларусі. Так. А што датычыць ядравай зброі, якую вялі там недзе пад Асіповічамі іх трымаюць быццам бы, ну то, конечно, гэта такі раздражальнік, які можна захад палохаць, там шантажировать. Вось, але ў прынцыпе ён нічого не рашае у сэнсе захавання нашай нацыі, нашай дзяржавы. Вось гэтыя 2 станцыі ў Вілейцы і ў Ганцевічах, яны павінны быць ліквідаваны, выведзены з Беларусі. Тады мы можам гаварыць аб нашай бяспецы. Вось вам і саюзная дзяржава, і нафтавыя прэферэнцыі, а ўсё можа скончыцца для нас. Ну, дай Бог, каб сцэнары Зенона Пазняка сыгралі, іначай я нават не ведаю. Я толькі ад сябе дадам, што напэўна, калі білі па гэтых базах у Ганцевічах, у Вілейцы, то, напэўна, канвенцыйнай зброяй, калі ж запусцяць выстраляць ядравай з тэрыторыі Беларусі, напэўна ж, і ядзерны адказ можа прыляцець. Вось у чым небяспека. Трэці важны момант, тэма вельмі непапулярная у Ютубе. Я задаў пытанне Зенону Станіславовичу, вось ён наведваў пахаванне беларускай дзяўчынкі Лізы Герцен, якая стала ахвярай маньяка у цэнтры Варшавы, якія можна зрабіць высновы. І Зенон Пазняк загаварыў пра Бога. Но у цэлым еўрапейская цывілізацыя, вся заходняя цывілізацыя амаль, яна будавалася на хрысціянскіх ідэях, а сёння заходні свет адварочваецца ад гэтых ідэй, і гэта можа скончыцца катастрофай, ну і ў тым ліку, на жаль, для Беларусі. Вось паслухайце самі. Мы, шчыра кажучы, нічога не давалі на нашых YouTube-каналах пра эту трагедыю. Я проста не ведаў, што можна сказаць, якія можна з гэтага зрабіць высновы. Бачыў кадры, што вы
вось гэтую жалобную цырымонію пахавання наведалі разам з жонкай. Што вы можаце пра гэта сказаць? Ну, что это великое несчастье. Это типовое несчастье, потому что у грамадстве есть такие люди, они были заўсёды и будут. И тому грамадство повинно иметь отповедные законы и отповедный моральный дух, отповедный свет. Гэта пабольшылася тады, калі людзі адышлі ад Бога. Калі пагоршылася маральная і сацыяльная абстаноўка сярод людзей. Вот тады, калі гэта адбываецца, тады людзі перастаюць змагацца са злом. І вось такіх выпадкаў робіцца болей. Тым больш, што шмат у грамадстве такіх з'яў, якія спрыяюць вось такім неадэкватным людзям паяўляцца са сваімі злачынствамі і не несці за гэта пакаранне. Ну вот прыклад Брэйвік. 83 асобы забіў. Гранату ўзарваў перад там парламентам і там пазабіваў людзей. А вынік? Вы ведаеце, можна не гаварыць. Вот калі да такіх бандытаў адносіцца такім чынам, ну то яно будзе стымуляваць тады. Это самае страшнае злачынства, якое можа зрабіць чалавек супраць другога чалавека. Меншае было злачынства, каб ён проста б забіў бы. А ён жа згвалціў, ён знішчыў, ён жа абгадзіў душу, годнасць чалавека. А вы ведаеце, што ён яе задушыў і гвалціў мёртвую? Это жывёла што, павінна жыць? Так што тут взаемазвязана і вяртанне да Бога, і маральныя каштоўнасці, і нацыянальныя традыцыі, і заканадаўства, якое павінна быць адпаведным. Такім чынам, сітуацыя больш чым складаная. Поўная версія гутаркі з Зеноном Пазняком вы можаце знайсці яе ў апісанні да гэтага відэа. Но я дадам ад сябе, што перакананы, што лепш все-таки рыхтавацца да найгоршага, ну, рацыянальна рыхтавацца, давайте так скажам. Ну, каб былі бакі бензіна запраўленыя, на выпадак, калі пачнецца і калі тут будзе паніка. Запасы ежы, так, нейкія трывожныя валізы, прынамсі вось такія мінімальныя рэчы. Калі пачнуць мабілізоўваць і пад прыцэламі заградатрадаў гнаць у бой, ну, трэба разумець, у які лес бегчы, да якіх партызанскіх атрадаў далучацца, мець нейкія мінімальныя планы. Што тычыцца сцверджанняў пра генацыд, я бы вельмі сур'ёзна да гэтага да ўсяго паставіўся, таму што Зенон Пазняк – это найлепшы спецыяліст і эксперт у гэтай тэме. Гэта дзякуючы Зенону Пазняку былі адкрытыя курапаты, адбыўся першы буйны мітынг у гісторыі Беларусі ў 88 годзе. І ўрэшце гэта прывяло да беларускай незалежнасці. Так? І Зенон Пазняк у гэтых працэсах сыграў агромістую ролю, это чалавек з досведам, таму ёсць да чаго прыслухацца. Такім чынам, чакаем навінаў. Я думаю, што найбліжэйшым часам мы пабачым, дзе якія тэндэнцыі, да чаго ідзе справа.